Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу, вітаем вас у чарговым выпуску праграмы «Сем сакраментаў касцёла» і вітаем нашай студыі ксяндза-каноніка Юрыя Санько, пробашча парафіі Святой Троіцы Святога Роха на Залатой Горцы ў Мінскі. Пахвалены Ісус Христос. Навекі вечныя. Вітаю ўсіх нашых радыёслухачоў, усіх, хто сочыць за намі праз трансляцыю на YouTube. І рады вас всіх вітаць у гэты цудоўны перыяд Адвента. На жаль, гэта ўжо апошні будзе выпуск праграмы «Сем сакраментаў касцёла», але я спадзяюся, што наперадзе вас чакаюць нейкія іншыя праекты. Так, ксёндз Юрый? Можам спадзявацца на гэта? Мы завяршаем год, і так заўсёды прынята, калі з'яўляюцца новыя праекты, на Новы год адкрываюцца новыя праекты. Гэта таксама кажа аб тым, што радыё развіваецца і ёсць зацікаўленасць у іншых тэмах для разважання. Я думаю, што у духоўнай сферы гэтых тэм безліч, іх можна выбіраць любыя. Я думаю, што мы таксама падбярэм тэмы, на якія будзем разважаць разам і знаходзіць пытанні і адказы разам у нашых эфірах. Дзякуй. Так што сачыце за Радыё Марыя ў соцсетках, і абавязкова будуць нейкія навіны, якія вас, спадзяемся, парадуюць. А мы нагадуем, што сёння праграма эфіра «Сем сакраментаў касцёла», гэта апошні выпуск гэтай праграмы, і тэма гэта сакрамент сужэнства. І першае пытанне гэта гучыць так: толькі святар альбо клерык можа удзяляць гэты сакрамент сужэнства? У касцёле, канешне, адрозніваецца у касцёльнай традыцыі, напрыклад, ад праваслаўнай. У нашай традыцыі і ў навучанні касцёльным сакрамент сужанства удзяляюць сабе сужанцы. Удзяляе благаслаўленне святар, паколькі святар альбо дыякан. Клерык не можа благаслаўляць. У выключных выпадках, напрыклад, гэта місіі і няма святара, з дазволу біскупа можа прысутнічаць і быць сведкам, такім прадстаўніком касцёла падчас сужанства можа быць свецкая асоба. Вось, і тады гэтае сужанства будзе сапраўды мець сакраментальны характар. А існуе меркаванне, што пасля смерці сямейнай пары, які былі пабраныя шлюбам, будуць разам, а калі не, то ніколі не ўбачыць адзін аднаго. Ці гэтае меркаванне можа быць такое праўдзівым? Чалавек па сваёй сутнасці, ён сапраўды такі вельмі арыгінальны і цудоўны. У Святым Пісанні чытаем, як Езус навучае і кажа, што у Божым валадарстве ніхто не будзе жаніцца і выходзіць замуж. Ёсць такая, канешне, жаданне і спроба вось наш мір, матэрыяльны мір, уцягнуць у мір духоўны. Ведаеце, гэта зусім іншае будзе прабыванне, зусім іншае пачуццё, гэта зусім будзе іншы свет, які не будзе падобны да нашага сённяшняга свету. Хоць Езус часта кажа: наблізілася да вас валадарства нябеснае, наблізілася. Але валадарства нябеснае не будзе жыць па тых правілах альбо па тых законах, па якіх жывем сёння мы. Таму як будзе адбывацца? Канешне, гэта будзе прабыванне і жыццё ў Богу. У гэтай безмежнай любові, безмежным спакоі. Вось. Я думаю, што сустрэнемся ўсе мы ў небе. А вось ці абавязкова наогул праходзіць падрыхтоўчыя курсы перад тым, каб прыняць гэты сакрамент сужэнства, як вы лічыце? Сёння каталіцкі касцёл зрабіў вялікі крок у сваім такім развіцці, і радуе тое, што асабліва па гэтых пытаннях ёсць вялікі задзел. Увогуле касцёл шмат укладае увагі на выхаванне, на катэхізацыю. Ёсць распрацаваныя не толькі матэрыялы па катэхізацыі дзяцей да першай камуніі, пасля камуніі, але таксама ёсць распрацаваныя матэрыялы і па падрыхтоўцы да сужанства, да сакраменту сужанства. Вось, залежыць ад святыні, напрыклад,
калі возьмем катэдральны касцёл наш у Мінску, там ёсць 8 заняткаў, якія праводзяцца, і маладыя прыходзяць, выбіраюць. Яны не прывязаны адно да аднаго. Гэта 8 лекцый, якія трэба выслухаць перад сужанствам, і пазней асобныя сустрэчы з каталіцкім медыкам. Вось две лекцыі. У нашым касцёле, напрыклад, на Залатой Горкі выглядае інакш, паколькі у нас няма столькі шмат пар, якія хочуць парафіяльных вянчацца ў нашым касцёле, то у нас ёсць індывідуальныя спатканні. Сустракаецца сястра катэхетка, якая ўжо дапасоўвае да таго, каб і маладым было зручна прыходзіць, і каб яна мела час, і яны ўжо тады адбываюць гэтыя сустрэчы адбываюцца. Канешне, безумоўна, гэта вельмі важна, таму што узгадаць тыя важныя моманты існавання сакраменту, сутнасці сакраменту, таму што вельмі часта маладыя людзі, якія прыходзяць да сужанства, яшчэ, можа, да канца нават не ўяўляюць сабе вось той вялікай адказнасці. І падчас гэтых катэхез разбіраецца духоўны бок, не толькі катэхізіс паўтараецца, якія малітвы трэба вывучыць. Часта пытаюць маладыя, якія прыходзяць да сужанства. Тут не толькі мова ідзе ў малітвах, але ў разуменні. Вось, і, канешне, абавязкова мы стараемся ладзіць сустрэчы альбо з псіхолагам каталіцкім, альбо з медыкам, які дапамагае вось менавіта гэтыя адносіны фізіялагічна ўрэгуляваць і дапамагчы маладым ведаць і шукаць адказы на тыя пытанні, якія іх турбуюць. Ваше меркаванне, што абавязкова трэба Канешне, абавязкова, таму што адна справа, калі ты вянчаеш людзей, якія 25 гадоў пражылі разам, і яны ўжо павінны навучаць маладзёж, як трэба ладзіць, як праходзіць тыя выпрабаванні, таму што, як я кажу часта падчас удзялення сакрамента шлюбу, што жыццё пражыць гэта не поле перайсці. І мы ўсе выйшлі з сям'і і ведаем, што не кожны дзень радасць і смех. Ёсць і выпрабаванні, ёсць і тыя моманты, калі трэба спыніцца, прабачыць, папрасіць прабачэння. Вось гэта вялікая праца. Калі я ахвярую сябе, а моя другая палова ахвяруе сябе, атрымаецца гэта ўзаемнае дапаўненне. Вось, гэта сямейнае жыццё, гэта прыгожая ахвяра, калі ты ахвяруеш сябе для сваіх найбліжэйшых. Зразумела. А калі вось у шлюб уступаюць людзі з розных канфесій, напрыклад, каталік і мусульманін, альбо прасцейшая камбінацыя, гэта часта каталік і праваслаўны, згодны прымаць шлюб у касцёле, але хтосьці адзін не згодны прамаўляць каталіцкі сімвал веры і прымаць цела Хрыста не ў царкве ці ў іншай рэлігійнай установе. Ці магчымы шлюб у такіх умовах? Адразу трэба раздзяліць гэтае пытанне. Каталік і другая палова з іншай рэлігіі, тады не ідзе мова пра сакрамент, а ідзе мова пра натуральнае сужанства. Святар благаслаўляе гэтае сужанства з дазволу біскупа, канешне. Пішацца ёсць адпаведная размова з маладымі, запаўняюцца адпаведныя дакументы і просіцца дазволу біскупа. Біскуп дазваляе на такое сужанства, і святар можа благаславіць такое сужанства. Тады мы яго ўжо не называем сакраментам, але натуральным шлюбам. Вось. І тады каталік прымае святую камунію, натуральна, мусульманін альбо іншай рэлігіі асоба, яна не можа прыняць камунію. Вось, яна не прымае святую камунію. Іншая справа выглядае, калі гэта, напрыклад, праваслаўны вернік жадае з каталічкай або каталік з праваслаўнай. Гэта у нашых рэаліях у беларускіх гэта вельмі часта. Вось. І таму тут ідзе мова ўжо пра сакрамент. Таксама трэба дазвол ад біскупа, і тэарэтычна праваслаўны вернік можа прыступіць да камуніі, але найчасцей мы просім, каб праваслаўны вернік прыступіў да споведзі у праваслаўнай царкве і прыняў там святую камунію. І тады ўжо падчас шлюбу удзяляецца камунія толькі каталіцкаму боку. Вось. Гэта калі ўжо так казаць пра змешаныя сужанства, так званыя.
Дзякуй. А вось наступнае пытанне. Ці будзе споведь сапраўднай, калі пара спавядаецца з граху ўжывання кантрацэпцыі, ведае, што надалей таксама будзе яе выкарыстоўваць? Ведаеце, мы ўжо разважалі пра гэта, што у адным з элементаў споведзі сакраменту пакуты і паяднання гэта жаль за грахі, цвёрдае пастанаўленне выправіцца. Гэта вельмі складанае пытанне, і такія пытанні яны заўсёды асабістыя, і я заахвочваю, каб няма якогасьці адзінага адказу. Ёсць шмат магчымасцяў. Размова са сваім душпастарам, пазней, каб можна сустрэцца з каталіцкім псіхолагам альбо з каталіцкім медыкам, якія дапамогуць сям'і знайсці гэтую добры шлях, да, каб не ўжываючы кантрацэпцыі, не прабываючы ў граху і ў гэтым разуменні, што няма выпраўлення, да, што мы не зможам атрымаць тыя дары ласкі, якія прадугледжаны споведдзю, да, што мы не зможам радавацца чысціні нашага сэрца. Такія пытанні найлепш не адкладваць і вырашаць з душпастарам са сваім і з псіхолагам каталіцкім альбо найлепш з медыкам нават. У касцёле няма разводаў, але ўсё ж такі пры якіх умовах можна атрымаць гэты дазвол. Напрыклад, калі муж ці жонка стаў алкаголікам ці прыкладае насілле ў адносінах, але ў абодва адбылася змена. Канешне, такія пытанні яны вельмі складаныя, больш яны на іх бы пасавала, каб адказваў бы ксёндз, які спецыялізуецца ў кананічным праве. Кожны святар, канешне, ведае кананічнае права. Гэта абавязковы прадмет, які мы вывучалі ў семінарыі. Я, можа, адкажу так больш па такім душпастарскім поглядам, як, можа, я часта ў сваім жыцці душпастарскім вырашаю такія пытанні. Пытанні сапраўды непростыя і складаныя. У касцёле няма разводаў. У касцёле ёсць момант, калі можна праз касцёльны суд, які пацвярджае тое, што сужанства ад самага пачатку не існавала. І да гэтага ёсць шэраг. Гэта вялікая праца. Ні аднаго святара ў судзе працуюць, ёсць святары, якія даследуюць гэтую справу, ёсць праслуханне сведкаў, ёсць абаронца сужанства, ёсць той, хто пазней судзіць гэты суд. І ні адзін святар не возьме на сябе адказнасць за таго, што проста нехта прыйшоў і сказаў, што вось мы не сашліся характарамі. Яшчэ раз хачу нагадаць, што мужчына і жанчына увогуле людзі толькі падобныя да сябе ў тым, што яны ходзяць на двух ножках вертыкальна. У астатнім няма двух аднолькавых людзей. І вось гэтая фармуліроўка «не сашліся характарамі», гэта немагчыма. Ніколі мы не можам. Гэта вялікая праца, як сказаў на пачатку, ахвярнасці. Але калі ўжо такое адбываецца, канешне, у судзе галоўнае, канешне, святары даследуюць тое, што адбывалася перад шлюбам, каб сцвердзіць, што сужанства яно ад самага пачатку была, не мела вось гэтай асновы да існавання, тады яно прызнаецца несапраўдным. І тады бакі атрымоўваюць вось гэты ліст, у якім сцвярджаецца, што па такім-то каноне, па такой-то прычыне сужанства ад самага пачатку не існавала. Гэта могуць быць самыя розныя. Гэта скрыццё якойсьці важнай інфармацыі, бясплоднасці, алкагалізму, прывязанасці да наркотыкаў, фінансавыя якіясьці абавязацельствы. Адзін з бакоў скрыў гэты, і пазней гэта высвятляецца ўжо ў сужанстве. Іншая справа, калі, напрыклад, гэта адбываецца ўжо пасля заключэння сужанства. Напрыклад, хтосьці з бакоў стаў алкаголікам. Да? Гэта вялікі крыж. І, канешне, тут вялікая праца душпастара. Святар не можа заахвочваць, каб людзі разводзіліся. Все, разводзьцеся, разбягайцеся, касцёльны суд усё вырашаць. Не.
На жаль, гэта не так. Касцёльны суд ён гэта не та інстанцыя, якая займаецца тым, што ўсё вырашае. І мы павінны памятаць аб гэтым, што найчасцей і вельмі рэдка адбываецца так, што касцёльны суд ён прызнае сужанства несапраўдным ад самага пачатку. Это вялікая праца, таму не думайце, што мы прыйшлі ў касцёльны суд і зараз тут все мае духоўныя праблемы павырашаюць. Не. Вырашаць свае духоўныя праблемы і праблемы нават сямейнага жыцця мы павінны са сваім душпастарам. А пазней ужо, калі пройдзе гэты момант размоў, сустрэч, тады ўжо разам вырашаюць, што ідзем у суд. А не так, што мы адразу сабраліся і пабеглі. І калі ўзнікае пытанне, праблема ўжо, напрыклад, сужанцы пражылі 5-10 гадоў і ўзнікла праблема алкагалізму ці праблема, напрыклад, насілля ў сям'і. Касцёл можа заахвоціць да так званай сепарацыі, заахвоціць раз'ехацца. Раз'ехацца, каб адзін з бакоў мог выправіцца, уразумеў цэннасць сям'і, зразумеў сваю памылку і захацеў выправіцца. Тады, калі ёсць магчымасць, касцёл нават заахвочвае, каб адбылося гэта, каб яны раз'ехаліся і пажылі асобна. Гэта не значыць, што нават касцёл можа захвоціць да разводу. Але гэта не значыць, што ўсё, ты разводься з ім, знойдзеш сабе іншага. Не, ты разводзішся і жывеш самотна. Жывеш сам альбо сама. Ты не можаш уступіць у іншы шлюб, таму што ваш шлюб важны. Але каб, напрыклад, забяспечыць сябе, забяспечыць дзяцей ад сямейнага гвалту, ты павінна зрабіць крок, каб дзеці не падвяргаліся, напрыклад, насіллю. Таму што гэта наша адказнасць. І касцёл туды захоча да так званай сепарацыі, калі сужанцы раз'язджаюцца. Іншая справа, калі няма куды з'ехаць. Вельмі часта у некаторых парафіях нават такія пакоі для матуль з дзеткамі ладзіліся, куды яны маглі прыехаць якісьці час, месяц ці два пажыць, каб пакуль гэтая справа будзе вырашацца з мужам ці з жонкаю. Таму гэта пытанне складанае таксама і пытанне індывідуальнае. Тут няма якосьці адзінай формулы, як мы можам вырашыць гэтае пытанне, якое ўзнікла, гэтая праблема. Кожная праблема гэта не праблема, якая вырашаецца якоюсь адзінай формулай для ўсіх. Тут мова ідзе пра людскія сэрцы, пра людскія душы, пра будучыя пакаленні, пра дзетак, і таму тут падаход неабходны вельмі станоўчы, такі цярплівы, і вельмі важна, каб святар у гэта меў таксама святар альбо катэхет, які рыхтаваў да сужанства, катэхетка, каб мелі такой час для гэтых людзей. Да, такое цікавае вельмі адказ, заслухалася як ксёндз Юрый. А яшчэ адно пытанне, гэта ці можа святар адмовіць у сакрамэнце сужэнства за нейкіх прошлых грахоў у жыцці пары альбо проста па нейкіх прычынах? Ці бывае такое? Зразумела, што святар не можа адмовіць, таму што там малады вырашыў ісці не ў чорных туфлях, а ў карычневых да сакраменту. Але для гэтага прадугледжана душпастырская размова. Душпастырская размова, якая, сапраўды, такая даволі непростая, таму што святар асобна задае маладым вельмі такія, важныя пытанні. Яны адказваюць асобна, і тады святар бачыць, што, напрыклад, найпрасцейшае, што калі маладыя прыходзяць, кажуць, а мы не хочам мець дзяцей. Мы хочам жыць для сябе. Святар скажа, прабачце, я не магу вам удзяліць сакрамент сужанства. Альбо як яшчэ вяртаючыся да пытання шлюбу з мусульманінам ці з праваслаўным, калі святар таксама альбо з неверуючым чалавекам. Святар кажа, калі ён павінен прымаць каталіцкія нормы, неразрыўнасць сужанства, вернасць у сужанстве, адзінае да смерці, непарыўнае да смерці, выхаванне дзяцей у каталіцкай традыцыі. Калі чалавек гэтаму адмаўляе, святар таксама кажа, то прабачце, вам тут не да нас.
вось вам роспіс на выездзе і гуляйце сабе, жывіце ў граху. Вельмі важная тут праводзіцца гэта размова, нават адбываюцца запаведзі, калі святар выходзіць на амбону і кажа, што вось у нас адбудзецца праз месяц шлюб, такі-то і такая-то будуць мець шлюб. Вось, калі маеце якіясьці заўвагі альбо якіясьці ведаеце пра якіясьці перашкоды, звяртайцеся, калі ласка, да душпастара. І такія аб'явы робяцца 2-3 разы у касцёле вось перад шлюбам. І тады ўжо таму мы просім, каб людзі загадзя прыходзілі на падрыхтоўку. Не так, што вось, прабачце, мы хацелі бы пашлюбавацца, праз тыдзень у нас роспіс у ЗАГСе, і давайце хуценька нас падрыхтуйце да сакраменту шлюбу. Мы ўсё ведаем. Ну, слава Богу, што ўсё ведаеце, малайцы, мы радыя за вас, але так не працуе гэта. Гэта вельмі адказнасць вялікая. Не толькі у тых, хто заключае шлюб, але таксама тых, хто рыхтуе, тых, хто вядзе, і мы павінны клапаціцца аб тым, каб нашыя сем'і былі моцныя і здаровыя. А ў вашай асабістай практыцы было, каб вы адмовілі ў сакраменце сужэнства? Я не памятаю, каб такое было, таму што заўсёды людзі прыходзяць так, сапраўды загадзя, некаторых наадварот заахвочваеш, прыходзіш па калядзе, там жыве сям'я, цудоўная сям'я, муж і жонка, якія ўжо там вырасцілі дзяцей, выгадавалі і жывуць без шлюбу. І ты кажаш, так а што, чаму вы самі сабе адмаўляеце? Альбо прыходзіць крысціць дзіцятка, ты кажаш, Бог благаславіў вам дзіцяткам, а вы ўсё яшчэ думаеце, ці шлюбавацца вам, ці не шлюбавацца. Я говорю, самастойна адмаўляецеся ад тых дароў і ласк, якія Бог жадае вам надзяліць праз сакрамент шлюбу, праз тое, што вы будете рэгулярна спавядацца, прымаць святую камунію, а пазней наракаеце, што нешта не так, што нешта не ўдаецца ў жыцці, таму што груз грахоў гэты цянем за сабой, і пазней не можам вырашаць самыя, такія, можна сказаць, падставовыя пытанні жыццёвыя. І тады пачынаеш размаўляць, і чалавек сапраўды думае, кажа, а хто ж мне яшчэ патрэбны апроч сябе? І ўсё, і прыходзіць потом, і шлюбуеш дзедушку і бабушку, напрыклад. І так гэта сапраўды прыгожа. І апошняе пытанне ў нашай праграме на сёння гэта, што можа параіць святар, калі ў веруючай сям'і кожны год нараджаюцца дзеці, бо яны не хочуць выкарыстоўваць сродкі кантрацэпцыі. І ў жонкі пачынаюцца праблемы са здароўем, пагаршаюцца адносіны з мужам, бо ўвесь час ідзе толькі на дзяцей. Што рабіць у такой сітуацыі? Што рабіць? Сабірацца, брацца за ручкі і ісці да святара. Таму што, як ужо сказаў, няма якойсьці формулы, што зараз ксёндз Юрый, тут самы разумны, скажа вам, што вам трэба зрабіць гэта і гэта і гэта, і ўсё, і ўсе шчаслівыя і здаровыя. Гэта індывідуальны падход да кожнай пары, да кожнага чалавека. Тут няма, гэта справа сэрца, справа душы, але таксама фізіялогіі, справа здароўя чалавека. І тут я нават не маю такога сумлення, каб узяць і сказаць, што вось вы павінны зрабіць так і так. Ёсць такая праблема. Калі ласка, вы можете прыйсці да мяне, калі парафіяне мае, вы ідзеце да свайго душпастара, калі не ўдаецца са сваім душпастарам, шукайце святара, з якім вы зможаце спакойна паразмаўляць, таму што тут вельмі шмат складнікаў. У гэтым пытанні вельмі шмат складнікаў. Тут не толькі пытанне нараджэння дзіцятка. Тут не толькі пытанне, напрыклад, здароўя. Вось. Гэта пытанне, якое трэба разбіраць, глядзець ад самага пачатку не толькі можа існавання сям'і. І трэба разбірацца, і таму заахвочваю у такіх не бойцесь прыходзіць да святароў. Святары для гэтага і служаць у нашых парафіях, каб мы не толькі прыходзілі замаўляць інтэнцыю, але яны служаць для таго, каб дапамагаць нам у вырашэнні менавіта такіх складаных жыццёвых пытанняў. А так мы пойдзем, мы бегаем да бабуляк, слухаем традыцыі народныя, ідзем, нам раіць мама, раіць другая мама, мы ходзім, усіх паслухалі, пазней непаразуменне ў сям'і, мы не можам дамовіцца, мы не можам жыць у спакоі, увесь час на дзяцей, а забываемся адно пра аднаго. І гэта трагедыя.
трагедыя, якая, ну, якую калі далей мы яе адкладваем, можа быць, ну, трагедыя, якая ўжо будзе непаваротная. Але, канешне, з Божай ласкай мы ў гэта верым, усё можна вярнуць і аздаравіць, таму што Бог, ён наймагутны, і ён даўца жыцця, ён той, хто стварыў гэта ўсё, і таму яму гэта пад сілы. Не шукайце якісьці выхадаў, ідзіце да святара, у яго шукайце адказы. Разам са святаром, спакойна, у малітве, у разважаннях. Напэўна, я ўпэўнены, што знойдзеце адказ на тыя найбольш турбуючыя пытанні, таму што памятайце, што муж і жонка — гэта адно цэлае, гэта адзін арганізм, гэта адзін чалавек. І таму вельмі важна, каб мы часта зрабілі перастаноўку акцэнтаў, якія ёсць у сям'і, да, хто за што адказвае, і гэтак далей. Пытанне непростае, але пытанне вырашальнае, таму шукайце адказы разам са святаром і са сваімі духоўнікамі. Стучите, вам откроют, да, як так кажуть. Не, конечно, грукаць тут трэба, не стучаць. Дякую вам вялікі за такую цікавую размову. Вельмі цікава было і асабіста мне сёння паслухаць. Мы нагадваем вам, што сёння быў апошні выпуск ужо праграмы «7 сакраментаў касцёла». На жаль, мне было вельмі цікава, і дзякую вам, ксёндз Юрый, за гэтай праграмы, за гэты такой свой асабісты досвед, і за тэмы, і за то, як вы цудоўна адказвалі на гэтае пытанне. Я ўпэўнена, што шмат хто слухаў, для сябе знайшлі адказы на тыя пытанні, якія іх даўно ўжо хвалявалі. Але я вельмі спадзяюся, што гэта наша далёка не апошняя сустрэча, ксёндз Юрый, і у нас наперадзе чакаюць яшчэ нейкія праекты. Зменім назву, вось, і далей будзем разважаць, сустракацца, таму што, як ужо сказаў на пачатку, безліч тэм, якія мы можам і павінны разважаць, таму што яшчэ ёсць такое, што людзі саромеюцца пайсці да святара, таму што, можа, якіясьці адносіны ў іх не зладзіліся, вось, альбо ёсць такое выхаванне, што, ну, святар прадстаўляецца як нехта такі страшэнны дзесьці там не з гэтага свету, і людзі баяцца. Я думаю, што, канешне, гэты год праляцеў вельмі хутка, але мы шмат разважалі таксама на розныя тэмы, цікавыя тэмы. І я жадаю таксама, калі у вас ёсць, напрыклад, тэмы, якія б вы хацелі, каб мы разам паразважалі, пазнаходзілі пытанні, калі ласка, дасылайце. Радыё Марыя заўсёды гэтыя пытанні сфармулуе, і мы пазней разам будзем шукаць адказы на гэтыя пытанні. Набліжаюцца святы Божага нараджэння. Так. Вось, і, канешне, жадаю кожнаму з нас, каб вось гэтыя апошнія некалькі тут тыдняў да святаў Божага нараджэння, перажываючы адвент, каб мы перажылі яго ў спакоі, так як навучае нас Ян Хрысціцель, каб кожны з нас знайшоў сваю пустыню, знайшоў час для сябе, незважаючы на гэтую мітусню, завіруху штодзённасці. Вось, каб мы знайшлі час для сябе, для свайго сэрца. І, канешне, каб мы умелі стаць у праўдзе перад сабой і прыйсці да споведзі, паспавядацца, падрыхтаваць сэрца да нараджэння Езуса Хрыста, і тады Езус народзіцца і ў нашых сэрцах, і ў нашых сем'ях, і ў нашым грамадстве. Вялікі вам дзякую яшчэ раз, да, і з надыходзячым святам усіх слухачоў Божага нараджэння, і вялікі дзякую за вашыя водгукі. Нам усё перадавалі, і нам вельмі прыемна, што вы глядзелі і слухалі нашу праграму. Да сустрэчы, пахвалёны Езус Хрыстус. Навекі вечны амэн. До новых сустрэч з Богом. «7 сакраментаў касцёла». Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.